У мінулую суботу на гарадскім стадыёне прайшло вясёлае спартыўнае мерапрыемства, сямейны фестываль «Тата, мама, я. Футбольная сям'я». Ён сабраў мноства шклаўчан і гасцей раёна, гатовых паспаборнічаць за званне лепшай сямейнай футбольнай каманды. За напружанай гульнёй татаў, мам і дзетак паназіралі Кацярына Пупкова і Сяргей Вішнеўскі. 35 команд в нашем празднике участвует. Это порядка, наверное, 130 человек, 130-140 человек. То есть папы, мамы в возрасте до 60 лет, дети от 5 до 17 лет. У гэтым годзе адкрыццё сямейнага сезону ў Беларусі стартавала менавіта на Шклоўшчыне. Дзень вядаўся яркім і сонечным. Да пары яму былі добры настрой і яркія майкі ад Беларускай федэрацыі футбола, якія кожны удзельнік мог пакінуць сябе. У залежнасці ад іх колеру былі і назвы каманд. Так на футбольным поле сустрэліся памідоры, агуркі, кураняты, васількі і снегавікі. І ўсё не для жорсткай барацьбы, а каб добра і весела правесці час. Это и хорошо, это сплочает, объединяет семьи, это и подружатся где-то между собой, и получат самое главное, это море эмоций, море позитива, как дети сами, так и родители. Футбольнае поле было разбіта на ўчасткі для татаў, мам і дзетак розных узростаў. І калі для самых маленькіх гульня была хутчэй забавай, то ў больш дарослых зыход футбольнай баталіі часцяком вырашалі серыі пенальці. А набраныя кожным членам сям'і балы сумавалі і ўносілі ў агульную сямейную скарбонку. Семьи активно играли в футбол, занимались спортом и были социально более активными и понимали, что спорт, футбол — это важно. Хочу подчеркнуть, что этот фестиваль — это в меньшую степень соревнования, а в большую степень социальное событие. То есть мы хотим, чтобы они пришли сюда и просто отдохнули. Три лучшие семьи Шклова, и они получат право в конце августа либо в начале сентября принять участие в республиканском финале в Минске, чтобы определить лучшую футбольную семью Республики Беларусь 2018 года. Многія з удзельнікаў знайшлі сабе новых сяброў і таварышаў па захапленні, у тым ліку і сярод жыхароў іншых гарадоў, бо фестываль наведалі госці з Магілёва, Круглага і Віцебска. А па заканчэнні напружанай гульняў адбылася цырымонія ўзнагароджання. Кожная сям'я стала ўладальніцай футбольных мячоў і медалёў, пераможцы кубкаў. Не забыліся вылучыць самых юных і самых вопытных удзельнікаў, дзяцей, якія сустрэлі на стадыёне свой дзень нараджэння, і ўручылі ім падарункі ад ЮНІСЭФ, партнёра фестывалю. Какие впечатления у вас от сегодняшней игры? Ну, впечатление самое лучшее. Мы принимаем это уже второй раз участие. Первый раз мы принимали участие в прошлом году в Могилеве. Ну и сегодня на нашей родной земле, как говорится, стены дома помогают. Вот сегодня тоже взяли свои какие-то маленькие победы. Так что спасибо организаторам. Нам очень все понравилось. Выбралі і пераможцаў. Трэцяе месца заняла сям'я Трошчанка, другімі сталі Паўраковы, а першым — сямейны саюз Пушачкіных. Мы очень рады, повеселились, поучаствовали. В прошлом году мы были в городе Могилеве, участвовали в таком же мероприятии, попробовали себя. В этом году мы решили, что в Шклове надо обязательно. Ну вот, как получилось. Фестываль працягне сваё шэсце па Магілёўшчыне. Наступнымі на чарзе будуць Бабруйск і Магілёў. І гледзячы на тое, з якім спартыўным азартам і цікавасцю пакаралі вароты суперніка каманды удзельніцы, можна з упэўненасцю сказаць, што фестываль у раёне прайшоў на ура. А яшчэ, што гэты спорт на Шклоўшчыне па-сапраўднаму любяць. Я люблю, что там можно бегать, играть, и грамоты получать. Просто за то, что это хороший вид спорта. Что надо бегать и играть против других команд. Я люблю футбол, это круто!